Вёска Сакаўцы Слонімскага павета Гродзенскай губерні радзіма вядомага беларускага паэта, празаіка Піліпа Пестрака. Піліп Пестрак пісаў у сваёй біяграфіі: «Тая хатка заўсёды стаіць прад вачыма, хоць яе ўжо даўно няма. Яна была не толькі старая, бо адразу будавалася са старога бярвення, але і на дзіва малая. Цяпер з перспектывы часу дзівуешся, як магло мясціцца жыць у ёй 11 душ сям'і. Вось у такой хатцы са сляпымі вокнамі давялося з'явіцца на свет і мне. І якраз у марозную ноч 27 лістапада 1903 года. З дзяцінства пісьменнік меў прагу да ведаў. З Гродна бацька прывёз буквар, па якому вучыў маленькага Піліпа чытаць. Далей навуку хлопчык спасцігаў у двухкласным вучылішчы Міністэрства народнай асветы у сяле Бусяж. 1914 год. Першая сусветная вайна. Сям'я Пестракоў вымушана была эвакуіравацца ў Самарскую губерню. Вайна выгнала нас з радзімы, і нашы вёскі рушылі на сваіх коніках з будамі на ўсход. Позняй восенню нас у Бабруйску пагрузілі ў таварныя вагоны, і праз месяца паўтара мы спыніліся ў самарскіх пушыстых снягах. У такой далечыні ад радзімы Піліп працягваў вучыцца. Скончыў бібліятэчныя курсы. Год правучыўся ў Бузулукскай гімназіі, якая была зачынена з прычыны эпідэміі тыфу, а ў 1920 годзе паступіў на сацыяльна-гістарычны факультэт Самарскага універсітэта. Але на пачатку зімы 1921 года з прычыны голаду на Паволжы юнак разам з бацькамі вымушаны быў вярнуцца ў Беларусь. Пазней пісьменнік адзначаў: «Шасцігадовае знаходжанне на Паволжы ў самую пару юнацтва сфарміравала маю душу, дало ёй зарад на ўсё жыццё. І такі зарад, якога можна пажадаць кожнаму юнаку і дзяўчыне нашага часу». Радзіма сустрэла голадам, разрухай і смерцю. Ад тыфу памерлі бацька, сястра і брат. Пачалася новая паласа жыцця. Лесапільны завод, праца лесарубам, служба лесніком у купцоў лесапрамыслоўцаў пад Слонімам. Да гэтага часу можна аднесці першыя спробы пяра паэта-пачаткоўца, а ў 1927 годзе з'явілася і першая літаратурная публікацыя. У часопісе «Родныя гоніі» быў апублікаваны верш «Наперад гэй». Паэт успамінаў: «З першым вершам я, здаецца, уступіў на шлях барацьбы за родную краіну, і з таго часу верш зрабіўся ўжо частым госцем. Так стаў расці ва мне беларускі паэт». Не мінулі пісьменніка і турэмныя краты. За ўдзел у арганізацыі камуністычнай дэманстрацыі Піліп Пестрак быў арыштаваны. Гродзенскі акруговы суд прыгаварыў яго да 3 гадоў зняволення. Пасля вызвалення зноў турма. У Пінску, Лукішках, Гродна. Так Піліп Пестрак прабыў за кратамі ў агульнай колькасці каля 11 гадоў. У 1939 годзе паэт быў прыняты ў члены Саюза пісьменнікаў Беларусі, а ў 40-м годзе убачыў свет і першы невялічкі паэтычны зборнік «На варце». У ліпені 43-го года Піліп Пестрак быў адпраўлены ў Маскву і прызначаны начальнікам управлення па справах мастацтва пры Савеце народных камісараў БССР. Лірыка паэта ваенных гадоў знайшла сваё адлюстраванне ў зборніку вершаў «За сваю айчыну». З 1946 па 1948 год Пестрак працаваў у Інстытуце літаратуры Акадэміі навук Беларусі, літкансультантам па прозе ў Саюзе пісьменнікаў Беларусі. У пасляваенны перыяд з-пад пера пісьменніка пачынаюць выходзіць празаічныя творы, апавяданні, кароткія замалёўкі, прысвечаныя падзеям вайны, зараджэнню партызанскага руху на Беларусі, з'явам сучаснай рэчаіснасці.
Амаль 5 гадоў напружанай працы Пестрак аддаў раману «Сустрэнемся на барыкадах», прысвечанаму жыццю і барацьбе працоўных заходняй Беларусі за сацыяльнае і нацыянальнае вызваленне. У 1958 годзе убачыў свет зборнік «Лясная песня», у які ўвайшлі шматлікія апавяданні Пестрака, што адлюстроўвалі партызанскую барацьбу ў Беларусі у гады Вялікай айчыннай вайны, мінулае беларускага народа і падзеі сучаснага жыцця. Знакавым у творчасці пісьменніка з'яўляецца раман «Серадзібор», за які Піліп Пестрак у 1964 годзе атрымаў дзяржаўную прэмію Беларусі імя Якуба Коласа. Напісаны на матэрыяле пасляваеннага жыцця, ён распавядае пра беларускую зямлю і пра людзей, якія яе аднаўляюць. На жаль, застаўся няскончаным раман «Лесавічанка», над якім пісьменнік працаваў да апошніх дзён свайго жыцця. У 1968 годзе Піліпу Пестраку было прысвоена званне заслужанага дзеяча культуры Беларусі. 22 жніўня 1978 года пісьменнік пайшоў з жыцця. Імя Піліпа Пестрака носіць Івацевіцкая раённая бібліятэка, вуліцы ў Мінску і Гродні. На доме ў Мінску, дзе ён жыў, устаноўлена мемарыяльная дошка. У Цэнтральнай навуковай бібліятэцы імя Якуба Коласа Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі зберагаецца асабісты архіў пісьменніка.